Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна слухаць, глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube і ў Твиттері. Кандыдат у прэзідэнты на выбарах 2010 года Владимир Некляев не стрымаўся і напісаў эмацыйны зварот да ўсіх кандыдатаў у прэзідэнты на сёлетніх выбарах, у якім заклікае усіх альтэрнатыўных кандыдатаў не спадзявацца толькі на масавае галасаванне ў дзень выбараў альбо на масавае ж назіранне за выбарамі, а прапануе усім альбо мірны пратэст зладзіць, альбо зняцца з выбараў. Што дрэннага ва ўдзеле ў выбарчым працэсе да канца, і ці ёсць сэнс у плошчы, ці варта чакаць супольнага зняцця альтэрнатыўных кандыдатаў, мы сёння і абмяркуем з маім госцем у нас у студыі. Владимир Некляев. Доброго дня всем. Добрый день, спадар Владимир. И можно я пачну с такого крыху, может быть, оттягнутого пытания. Мы, коли с вами домовлялись сустрэцца у эфиры, вы сказали, ну вот я хотел неяк так вот отсядеться, не улазить у это, все, что тут отбывается, не комментовать, или вот ты меня утягнул. І зварот адпаведны, вот можна сказаць, пад эфір напісалі. Чаму? Вот чаму было такое жаданне ніякім чынам не улазіць у ўсё, што адбываецца зараз? Ведаеш, калі надта хацець быць неўцягнутым, дык не ўцягнешся. Это одно, а другое, калі я ўсё ж узважыў сітуацыю пасля ўжо арышту Бабарыкі, і ўсё стало зразумела, што будзе далей. Я вырашыў насамрэч сюды не лезці, бо я бачу той імпэт, з якім ягоны штаб і ўвогуле асяродак як бы новы апазіцыйны ўзяўся за развіццё гэтага сюжэту. Я вырашыў, ну хай яны самі, я свае сюжэты ўжо як бы напісаў, хай нехта паспрабуе напісаць новы сюжэт. У мяне няма ніякіх прэтэнзій, я нікаму не хочу выкошваць нейкія да нейкага патрабаванні, хай ідзе як ідзе, але сваё меркаванне выказаць я ўсё-таки падумаў, маю права і вырашыў это зрабіць. Сюжэт гэтых выбараў, ён не надта адрозніваецца ад папярэдніх. Арышты прэвентыўныя, сядзяць людзі, якія могуць арганізаваць плошчу, выказаць актыўны пратэст і так далее. Все это было. Дашкевіча арыштоўвалі з нашай, значит, так скажем, когорты праз правакацыі. Ну, там не прастытутка была, прастытут. Усё прыкладна тое самае. Так вось, чым гэты сюжэт адрозніваецца ад папярэдніх, ён мае два складнікі. Адзін літаратурны. І вось літаратурны складнік класны. Просто вот сядай і пішы. Ты ж таксама пішаш, так? Вось ёсць мужчына, моцны, смелы, яго рэжым кідае за крат, і вось ёсць жанчына, якая яго кахае, і дзеля дзяцей, дзеля яго, ну, доўжыць ягоную місію. Нічога не трэба выдумляць, это просто бестселлер. Ну, але літаратура і палітыка трошкі розныя рэчы. Я падумаў, што як палітычны сюжэт, калі асноўнымі персанажамі, якімі трэба ці змогуць, яны ці не змогуць стаць героямі, невядома, становяцца жанчыны, то што я магу тады ад іх патрабаваць? Вось у мяне першае пытанне, якое ўзнікла. Што я магу патрабаваць ад Святланы Ціхановскай, якая пайшла у гэту гісторыю толькі дзеля таго, каб зратаваць мужа? Ну што? Я не ведаю, была ж і размова, ці не была, скажем, адпаведных структур, але тут ёй самой зразумела, што калі яна згуляе па правілах, то яе мужа выпусцяць за кратаў і як бы адбудзецца тое, яна дасягне той мэты, за якую змагаецца. Калі яна там зробіць не тое, то ён застаецца за краты, і дзеля чаго трэба было вывозіць дзяцей, дзеля чаго ўсё гэта пачынаць, як бы невядома. Але тут ёсць такая штуковіна. Тут ёсць тры прыгожыя разумныя жанчыны, якія могуць заклікаць мужикоў. Слухай, это такая класная ситуация. Вы что ж там сядзіце? Вашу дивизию. Мы тут. Наших мужиков пляжать, а вы будете тут озираться, сядзець и там ходить на голосование с прадвызначаным вынікам. І я думаю, я вырашыў, што калі гэта адбудзецца, калі будзе такі заклік,
жанчын да мужикоў стаць урэшце мужикамі, то это можа спрацаваць вельмі моцна. Але давайте вернемся до вашего звароту і тое, з чаго вы пачалі. Ну вот зараз пастаянна ад гэтых трох палітыкаў, новых палітыкаў, нечаканых палітыкаў жанчын ідзе заклік. Все прыходзьце масава 9 жніўня і прагаласуйце. Это тое, пра што казаў вось нам прынамсі ў эфіры Віктор Бабарыка. Калі ў цябе будзе сапраўды вот электаральная перавага, што вот за цябе там прагаласавалі там 1 мільён, 2 мільёна, 3 мільёны чалавек, то ніхто не зможа ўкрасці ў цябе, маўляў, выбары. Вот это яго пазіцыя. Тут яна таксама ёсць. Вы супраць яе. Чаму? Таму што гэта ўсё было. Это было на выборах 2001 года, все ходили голосовать, на выборах 6, 10, 10, 15. Чамусьці все дружно кажут, что вось раней электорально заўсёды Лукашенко перамагаў, а зараз новая ситуация, Лукашенко праграе. У 2010 годзе было 9 кандидатов. И калі суммарно полічыць іх галасы, то ни черта там Лукашенко не выиграл. Мы все-таки нейкае назіранне праводзілі і нейкія замеры рабілі. Так што гэта, па-першае, это не так. Па-другое, колькі б вас не прагаласавала супраць, это таксама адпрацаваная тэхналогія, это ярмошыншчына. Усё будзе напісана так, як будзе напісана. Зараз, пра што я і кажу ў звароце, ужо паведамлены праз беларускае тэлебачанне нам з табой усяму беларускаму народу рэйтынг сённяшніх кандыдатаў. У Лукашэнкі спачатку 69,5 было, цяпер ужо паднялі да 76. На ўсіх астатніх адпускаецца, уключна з Бабарыкам, дарэчы, які ў турме, 14,6%. Падзяліць на ўсіх, это будзе Саша 3%. Вось што атрымаецца пры галасаванні на гэтых выбарах. Пратэст пасля выбараў, як паказвае зноў жа досвед, я стаяў за тое, каб пратэсную акцыю правесці перад 9 жніўня, скажем, за тыдзень, каб паказаць, што мы супраць таго, каб гэты чалавек, які ва ўладзе знаходзіцца незаконна, у іх удзельнічаў. За ім злачынствы крымінальныя, забойствы, я ўжо не кажу пра тое, што робіцца ў эканоміцы. Так што адкуль гэтае ўяўленне пра тое, што з IT-тэхналогіямі зрабіць IT-платформу, каб яна фіксавала, колькі насамрэч прагаласавала. Калі нават так будзе, то Лукашенко скажа: слухайце, вот у мяне тут камісіі выбарчыя, што вы мне тут падсоўваеце нейкія электронныя цацкі? Это ўсё ніколі не спрацоўвала. Былі назіральнікі, міжнародныя назіранні, якія фіксавалі колькасць там, хто галасаваў, хто прыходзіў, бачылі, што завышаныя лічбы, казалі пра гэта, уводзіліся санкцыі, што Лукашенко заставаўся ва ўладзе. Значыць, гэты сцэнар не спрацоўвае. І калі ён не спрацаваў ніводнага папярэдняга разу, то па якой прычыне? Толькі праз IT-тэхналогію ён зараз спрацуе? Ды не. Ну вось каментары у нас пишуць. Андрей Чагін піша: падыход Некляева састарэла не актуальна, сёння новыя тэхналогіі, новыя тренды ў палітыцы. Спадар Владимир вось даказвае, што нават калі сёння новыя тэхналогіі і тренды, якіх не было яшчэ, скажем, у 10 ці ў 15 годзе, ўсё адно падлічаць так, як загадаюць зверху. Ну сёння а 14 у нас у эфіры будуць прадстаўнікі таких вот IT-тэхналогій. Максим Богданович з кампаніі «Сумленныя людзі» і Павел, ну, прадстаўнік яшчэ будзе Зубра. Пагаворым, ці сапраўды вот спрацуюць іх тэхналогіі, але ў мяне пра іншае. Вось вы зараз кажаце пра тое, што не варта спадзявацца, не варта ісці до конца. Задаюць пытанне, чаму Некляеў не зняў сваёй кандыдатуры напярэдадні выбараў 2010 года? Вось вы кажаце, все паўтараецца. То есть і ў 10 годзе было тое, што маем сёння. Чаму тады не знялі? Значыць, у кого кароткая памяць, як любяць казаць зараз, слухаючы Лукашенку, так? То это не так. Калі Лукашенко з'ездзіў у Москву і атрымаў благословенне ад Пуціна, і калі я ўбачыў, што Расія
з непрыняцця Лукашэнкі. А вы помните 10-й год? Это фильмы, «Хросны бацька». Цэлы год. Тады прэзідэнтам быў Медведзеў, дарэчы. І ён якраз курыраваў гэтыя ўсе фільмы. Прэзідэнт Расіі ў той час быў, так сказать, мастацкім куратарам гэтых усіх «Хросных бацькаў». І здавалася, што Расія не будзе ўмешвацца ў выбарчы працэс. Але 19 снежня, выбачайце, 19 снежня это ўжо быў дзень галасавання, а 9 снежня Лукашэнку запрасілі ў Маскву, Пуцін ужо запрасіў. І ён вярнуўся, і ў той жа дзень па тэлебачанні нафта халяўная, беларусы, крэдыты халяўныя, газ халяўны, ура. І я зразумеў, што мы... Зразумеў я на сустрэчы з выбарцамі. Вот перад паездкай Лукашэнкі ў Маскву, там сидела у меня аудыторыя, ну, в зале 1000 чалавек, не это была одна аудыторыя, настроена супраць рэжыму, супраць Лукашэнкі. Пасля ягонай паездкі ў Маскву, пасля гэтых, значит, заяў пра вечнае сяброўства і пра вечную халяву, тая ж, не тая, уже ў іншым горадзе, тая ж тысяча была настроена по-іншаму. А што ты нам дасі? О, Лукашенко нам дае газ, о, Лукашенко нам дае, значит, пенсіі і гэтак далей. І тады я звярнуўся да ўсіх кандыдатаў, астатніх, альтэрнатыўных, з прапановай зняцца з гэтых выбараў. На жаль, мяне не падтрымалі. У першым штабе, у які я прыйшоў, мне сказалі: ты хочаш лишыць нас победы. І ўсе адзін за адным. Мы вот тут, значит, у нас есть назиральники, у нас есть тое, у нас есть сёе, мы пераможем, а ты нас хочешь позбавить перамогі. Вось як было, а не так, что я не хотел. У 15-м годзе я яшчэ больш намаганняў прыклаў да гэта. Спачатку я прыкладаў намаганні дзеля таго, каб быў адзіны кандыдат, абавязкова. Але калі, значит, это не выйшло, я сышоў. Просто я адмовіўся ад перспектывы быць ці адзіным, ці не адзіным. Я зразумеў, што, як кажуць палякі, ніц не бэндзе з гэтымі людзьмі, і на гэтых выбарах таксама. Я думаў, калі прапаноўваў ўжо ў 15-м годзе Тацяну Караткевіч у якасці кандыдаткі, я думаў, што з ёй ўсё-такі у нас былі вельмі добрыя адносіны, я ўсё-такі здолею ее пераканаць у тым, каб яна знялася. Вельмі моцны удар па персоналізаваным аўтарытарызме, вот это адзінота вот гэта, як у романе Маркеса. І звычайна пасля ось такіх рэчаў падае аўтарытарызм. Я з ёй так як бы размаўляў, але зноў жа пераважылі інтарэсы не агульныя, не інтарэсы Беларусі народа, але свае інтарэсы. Тое самае я назіраю і зараз, на жаль. Дзяніс Спанда з Ютуба, наш глядач, пытаецца, дакладней кажа, вот навошта трэба яго меркаванне, навошта трэба гэта такое усеагульнае галасаванне 9 жніўня. Гэта каб людзі зразумелі, што іх большасць для пачатку. Уся краіна будзе ведаць, што ёсць неаспрэчныя доказы скрадзеных выбараў. Гэта мэта мінімум. Ну, вось... Якім чынам гэта можна будзе давесці вот этой самой краіне? Калі будзе написано, што ў іх ва ўсіх 3%. Якім чынам это можна давесці? Значит, вот у мяне у Мінску на розных участках у мяне было по-рознаму, так? Там где 30%, где 40%, ну, где мы могли фіксаваць. Мне написали там, не помню уже колькі, менш за 2%. І ўсе пасля спасылаліся, не толькі там афіцыйныя СМІ, ну, вот тое, што называецца неафіцыйнымі, на гэтыя дадзеныя афіцыйныя, да, на дадзеныя штабу ЦВК Ярмошинскага. Ніхто не можа даказаць таго, чаго, значит, вот бы як бы нельга пашупаць. Вот ёсць, калі паказалі бюлетэні, так? Вот это кипа за Некляева, это за Лукашенко, то одно. А так, что там написали, тады вераць тому, что написано. Так что гэта не стане доказом. То самое мы можем заявить, як это было заявлено, скажем, на площади 10-го года, что значит, вот гэты набраў столькі, а гэты набраў столькі, але галаслоў на гэта, на жаль, не спрацоўвае. Так што гэта не доказ, на жаль, гэта не доказ. Нават калі прыйдуць гэтыя айцішнікі і давядуць, што, значит, вот на гэтай IT-платформе яны дакладна палічаць
значит, колькі там насамрэч было супраць і колькі за, ўсё адно гэта будзе не доказ, таму што ну, і ты можаш заявіць наадварот, і я магу заявіць наадварот, і гэта будзе слова супраць слова, і нічога гэта не дасць. Добра. Тацяна Сініца з Фейсбука, Эмілія Покун з Ютуба. Яшчэ людзі пытаюцца: падкажыце, кай ласка, што нам рабіць? Байкот? Так што прапановвае Некляеў? Я не байкот арганізаваць трэба, яго ўжо не арганізуеш, так? Яго немагчыма арганізаваць. Я, значит, тут кожны па сутнасці для той сістэмы выбарчай, якую практыкуе рэжым пад кіраўніцтвам Ярмошынай, вось прыйшоў ты на выбары, не прыйшоў ты на выбары, па сутнасці, на жаль, ніякай ролі не адыгрывае. Адыгрываюць ролю толькі канкрэтныя дзеянні канкрэтных людзей, і найперш, калі гэтыя людзі лідары. Вось, можа, нехта не разумее, што такое зняцца з выбараў. Я разумею, што ну, такі, можа быць, страх, я ўжо тлумачыў, чаму, там, заклікаць людзей на пратэст. Гэта асабліва, ну, я не магу патрабаваць гэта, я ўжо пра гэта казаў, тым больш жанчын. Хоць, вот я зараз падумаў, а ў 10-м годзе Наста Дашкевіч, якая пайшла, значит, на плошчу за Зміцера, за мужа Дашкевіча, што яна не жанчынай была, а Іра Халіп, значит, Радзіна Наталья, якія сядзелі ў турме амерыканцы. Ну, жанчыны, выбачаеце. І яны стрывалі, і, ну, як бы ў маім разуменні годна стрывалі і адпавядалі той сітуацыі, у якой яны апынуліся. Дык вось, калі яны здымаюцца, тут ужо наступствы значна меншыя, а эфект ніяк не менш. Я кажу, пакінуць дыктатара аднаго супраць усіх, гэта так выходзіць. Это вельмі моцны удар, вельмі моцны. Ну, дарэчы, тут вот атрымліваецца, вы яшчэ прапаноўвалі такі варыянт, як мірны пратэст, ну, груба кажучы, плошчу. Але тут спрацуе толькі гэта ваша прапанова, калі спрацуе зняццё, таму што, як мы чуем выказванні ўсіх трох жанчын палітыкаў з аб'яднанага штаба, яны неяк так вось, ну, скажем так, не катэгарычна супраць плошчы, але, ну, как бы выступаюць за тое, каб не было гэтага. Гэта ідзе яшчэ ад 14-го году найперш, так? На 13-го, ад Майдану, калі пачалося ў Беларусі што? О, вы хочаце плошчы, вам будзе кроў. О, вы хочаце плошчы, будзе ўварванне Расіі, значит, там на Донбас, тут у Віцебшчыну, у Магілёўшчыну, на ўсход, раздзяруць, раздзярбанне. Лукашенко зараз без конца про гэта кажа. Слухайце, Лукашенко і ёсць уварванне Расіі. Са знішчэннем мовы, культуры, свядомасці нацыянальнай гісторыі. Ён ужо 25 гадоў ёсць уварваннем Расіі. Калі палохаюць, што там будуць біць, страляць, што вот Лукашенко, а ён гэта дэманструе, ён паехаў у Брэст, ён паехаў у вайсковую частку, у Віцебскую вайсковую, там да дэсантнікаў з гэтымі лапаткамі. Слухайце, калі нас будзе як столькі, колькі у Киеве на Майдане, ніхто не асмеліцца ні біць, ні страляць. Мы мірна перейдзем гэты рубеж. А калі, конечно, выйдзе жменька герояў, дарэчы, пра герояў, вось усе як бы гатовыя да ўсяго. А кінулі за краты Тихановскага, Статкевіча, Пашу Северынца, Бабарыку, і скончыліся як бы героі. Ну, дык вось я кажу пра жанчын. Што ж это робіцца, а, жанчынкі? Давайте мы все-таки их ворушнем. А то добра вот так вот сидеть на IT-платформе
і змагацца. Ніколі не абыходзілася барацьба з дыктатурамі, нават з аўтарытарызмам без нейкіх ахвяр. У 10-м годзе, напрыклад, я разумеў, што са мной можа быць. Мы нават бронекамізэльку для мяне купілі, калі я ішоў на плошчу. Ну, але я пасля скінуў, бо калі захочуць са мной нешта зрабіць, то хоць з бронекамізэлькай, хоць без бронекамізэлькі зробяць. Мы ішлі, нас было мала, усяго група маёй падтрымкі, вось нас палупіў спецназ «Алмаз» міліцэйскі. Нас было недастаткова ўсё-такі на плошчы для змены сітуацыі. Нас палупіў АМАП. Было б болей. Стаялі б яны роўненька і нікога б не чакалі, разышліся б па казармах. Дык вось сітуацыя простая. Выходзім усе і ўсё мяняем. Дарэчы, вось Роман Некст піша: выбары не спрацуюць, плошча таксама. Да гэтых сцэнароў яны гатовыя. Груба, топорна, але гатовыя. Толькі салідарнасць народа, мірны пратэст, усведамленне, што мы нацыя, што мы беларусы. Дарэчы, вось гэты момант я хацеў з вами абмеркаваць. Вот вы глядзіце на гэтую кампанію. Ці няма у вас такога адчування, што вот нейкага такога нечага нацыянальнага, беларускасці гэтай кампаніі не хапае? І ці патрэбная яна? Давайте тады і так паставім. Зноў жа, адна з прычын, па якой я вырашыў не ўмешвацца, вось гэтая. Усё-таки я, разумееце, у кожнага ва ўсякай справе, якія б ён не казаў гучныя словы, ёсць і свой асабісты інтарэс. Можна казаць, што мы за радзіму, за айчыну, за Беларусь, за дэмакратыю, за Еўропу і ўсё астатняе, а мець на ўвазе свой асабісты інтарэс. Так я ніколі не хаваў свой асабісты інтарэс, праз які я і пайшоў у палітыку. Які мой асабісты інтарэс? Каб у Беларусі была Беларусь. Вось мой асабісты інтарэс. Тады буду я, беларускі паэт. Інакш, без Беларусі, не будзе мяне. Дзеля чаго тады маё жыццё? Дзеля чаго я ўсё это пісаў? Ды не толькі маё. Дзеля чаго жылі і працавалі ўсе мае папярэднікі, пачынаючы, я не ведаю, там нават не ад Янкі Купалы і не ад Богушевіча. І Быкаў, і Барадулін. Для чаго? Калі ўсё гэта гіне праз расійскае ўварванне Лукашэнкі. І чым далей будзе знаходзіцца Лукашенка, тым это ўварванне будзе шырыцца, і беларуска ў Беларусі будзе знікаць. Дык што мне это трываць і чакаць, пакуль нейкім цудам, пра нейкія IT-тэхналогіі, праз нешта, што сфармуецца з часам, з якім часам і калі это сфармуецца, калі Беларусі ўвогуле не стане. Вы ўспомніце, што сказаў Лукашенко, калі прыціскаў яго Путін там з этой 31-й паперы на этой, так? Ён сказаў, што давайте мне спачатку дапамажыце стаць прэзідэнтам, а пасля я вам усё падпішу. І да гэтага ідзе. Вось, вы што не бачыце, што насамрэч робіцца? На маіх вачах Лукашенко у сярэдзіне 90-х, пад канец асабліва 90-х, быў гатовы прадаць Беларусь за месца ў Крамлі. На маіх вачах я тады землятаў па рэгіёнах Расіі і бачыў ягоныя настроі, і настроі людзей, якія яго сустракалі, там у яго была падтрымка. Ён гатовы быў гэта зрабіць. Цяпер ён як бы пра нейкую беларусізацыю марбычы, гэтак далей, таму што разумее, што з ім у Расіі будзе. Ёсць небяспека пры захаванні ўлады Лукашэнкі страціць Беларусь. І любымі спосабамі трэба Беларусь адстойваць. Вось пра што я кажу. І нават тымі, якія запатрабуюць нейкіх асабістых ахвяр. Я да гэтага гатовы, напрыклад. Бо дзеля нечага, дзеля нейкіх больш высокіх мэтаў, гэта тое, што называецца перад Богам Беларусь. Мусіць існаваць, і яна толькі мусіць вот так паціху болтацца ў балоце. Северо-западным краем сябе адчуваючы. На сённяшні дзень вось гэта вот выява северо-западнага краю, што з таго боку, дзе як бы барацьба, але ўся эта барацьба за нешта агульна беларускае, а не за па сутнасці і па крыві беларускае ў гэтым свеце.
Вам перадаюць шмат зычэнняў і прывітанняў. Вось цікавы такі допіс. Стомлены, усё прашэдшы, паважаны Владимир Прокофьевич. Дзякуй за вашу творчасць. Напішыце нам новыя вершы, на якія талантлівыя музыкі зробяць новыя песні. І хай у гэтых вершах будзе вера, надзея і любоў. Слухайте, ніякі я не стомлены. І не трэба мне ківаць бясконца на тое, што лепш пішы вершы. І я вам сказаў усім 100 разоў, я пісаў этой вершы, калі вы іх чыталі. Вы развучыліся іх чытаць, вы не ведаеце мовы. Я прыхожу ў школу, мяне разумеюць, як быццам я марсіянін. Не разумеюць абсалютна. Вучні старэйшых класаў проста глядзяць і лыпаць вачамі, я ўжо не кажу пра маленькіх. Дык для каго пісаць? Я вярнуўся з-замежна, таму што я там сядзеў пісаў. Я напісаў там хорошыя раманы, хорошыя паэмы, але задаваўся адным пытаннем, дзеля чаго, дзеля каго я гэта ўсё пішу. Таму я не збіраюся стамляцца, я зараз і пішу, але вот зараз мне чым больш вот такой інфармацыі я маю, тым больш мяне падымае на вілы і думаю, ну што ж рабіць, хоць ты сам вазьмі гэтыя вілы і адзін ідзі на тую плошчу. Дарэчы, я прачытаў такі цікавы такое меркаванне, таксама ў сацыяльных сетках, не буду казаць ад каго, тым не менш. Вот кажуць, і вы у тым ліку зараз кажаце, вот каб адбыла перамова, каб звалілі рэжым, трэба зрабіць, ну, альбо мірны пратэст, альбо зняццё з выбараў, усё набліжае да перамогі. Але вот тое, што мы маем на сёлетніх выбарах, вот эту асноўную сілу, якую зараз уяўляюць сабой тры жанчыны-палітыкі і тыя, хто за імі пайшоў. І напісалі там, а ці не баіцеся вы, што калі вот зваліцца гэты рэжым, прыйдуць яны, то вы у іх асобе, іх паплечнікаў атрымаеце новую прарасійскую партыю, з якой яшчэ давядзецца змагацца і перад якой таксама давядзецца адстойваць мову, культуру, традыцыі і ўсё астатняе. Трэба разумець, што пасля таго вынішчэння беларускасці, якое ўжо адбылося, это адбывалася яшчэ за савецкім часам, але ну, не ў такіх все-таки маштабах. Так? І цяпер нам давядзецца змагацца яшчэ доўга у Беларусі за Беларусь. На жаль, большасць Беларусі гэта русскія со знаком качества, как говорил товарищ Лукашенко. На жаль, вось гэтага шляхетнага, годнага, крэўнага, крывіцкага, што ёсць у беларускай зямлі, у душах наших людзей, у сэрцах, відавочна не стае. Я ніяк не магу згадзіцца з сённяшняй такой тэндэнцыяй, з заклікамі, з прапагандай забыцца пра нацыянальнае, маўляў, гэта ўжо сваё аджыло, глобалізм, значыць, трэба ўсім яднацца у адно цэлае для таго, каб зратавацца. Што ну добра, вы тут гэта ўсё заклікі, я ўсё это чую, але я бачу, што адбываецца ў рэальнасці. Што адбываецца ў Еўропе? Італію возьмем, дзе Венецыя заявляе, што яны не італьянцы, так, там, Гішпанію, што адбываецца ў Каталоніі. Адбываюцца працэсы самазахавання. Людзі бачаць, што спачатку будзе знішчана іх ідэнтычнасць, а пасля яны, як прыналежная гэта ідэнтычнасці, знішчацца услед за гэтай ідэнтычнасцю. Так што гэта неправда. Гэта не так. І што паказвае досвед, скажем, барацьбы з пандэміяй? Надта аб'ядналіся ў барацьбе за пандэмію ўсе разам. Кожны думае, як самому выжыць. Так? Вон рускія паспрабавалі украсці ў амерыканцаў, ну, як бы амерыканцы ўжо прыдумалі вакцыну. Дайце ім украсці, ну, хоць яны рускія, але ж таксама людзі. Што за хай падняліся? Да мы тут... Немцы хаваюць сваё, французы хаваюць сваё, кітайцы сваё. Вось рэальнасць. І выжыве той, хто сціснецца ў кулак у сваім доме, хто будзе стаяць за свой дом і за тых, хто ім жыве. Давайте вернемся яшчэ раз да вашага звароту. Калі чытаеш яго, такое адчуванне, што вы найперш звяртаецеся менавіта да вось аб'яднанага штаба, да трох жанчын-лідараў: Святланы Ціхановскай, Марыі Калеснікавай і Веранікі Цыпкала. Але
Калі мы кажам пра пакінуць Лукашэнку аднаго на гэтых выбарах, значыцца павінны зняцца ўсе. Вот вы сабе ўяўляеце, што здымецца Дмітрыеў, што здымецца Чэрачань і што здымецца Канапацкая, якая зараз упорна кажа, што я пайду до конца. Гэты зварот не толькі да трох грачай. Это и до Дмитриева, и до Чэрачня. Вот уже Ярмошина запустила, да, словечко. Да? Это и до Дмитриева зворот, и до Чэрачня, и до Канапацкай. Калі яны адказныя палітыкі, а они просто пагуляць выйшлі, што называецца, то яны павінны таксама, во всяком выпадку, Дмитрию, якого я добра ведаю, ён усё это разумее. Я, до речі, тут вот недалеко от вашего офису, з ним недавно сутыкнуўся. Іншым раз прайшоў бы, не заўважыўшы, ну, простыя адносіны, якія ў нас склаліся. Але тут, думаю, ну, сур'ёзная справа, і кажу яму, ты ж усё разумееш? Ён мне сказаў, што ўсё разумею. Усё разумею. Ну і што? Ну, але вот прызначыў, колькі там 214 пикетов, и будет стоять, значит, мочить мужское достоинство в пруду, але, значит, идти до конца. Але еще есть час подумать. Им при гэтым режиме ни Канапацкай, ни Дмитрию, когда ты уже спытаўся про их, ни тому Чэрачню, ничего не светить по выніку выборов. Яны хочуць заняць нейкія пасады, ніхто ім ніякіх пасадаў не дасць. Ну, ніхто. Ну, откинуть, може, Канапацкай, откинуть там який-небудь знов, значить, там, ну, подарунок у вигляді депутатства якого-небудь, чи що. Дмитрий, який марить стати на чолі адміністрації президентської, розуміє, що він ніколи не стане при Лукашенко, не тільки на чолі, але ну, ніким він не стане, а со зменою режиму. Зрабіўшы тое, пра што я кажу, яны адкрыюць сабе такія палітычныя перспектывы, пры якіх усё гэта, пра што яны мара, можа сапраўды стацца. І я вось гэта маю на ўвазе, калі звяртаюся да іх, а не нейкія там рамантычныя іх памкненні. Вы можаце выйграць толькі ў тым выпадку, калі на гэтых выбарах выйграе дэмакратыя. Ва ўсіх астатніх выпадках вы праграеце. Спадар Владимир, а як вам все ж таки такая, ну, неверагодная, фантастычная верагоднасць, выбачайце за таўталогію, калі мы кажам пра агульнае зняццё, а калі ўжо пачаўся працэс аб'яднання, агульнае аб'яднанне ўсіх вот у аб'яднаны штаб на чале з Ціханаўскай? Дзвюмя рукамі за. Ну, але ж пакуль што ніхто. Перамовы вядуцца, наколькі я ведаю. Дай Бог, калі да гэтага дойдзе, і калі Ціханаўская стане адзіным кандыдатам, это зусім будзе іншы калінкор. Абсолютно. Я за гэта біўся увесь час. Давайте выйдем на адзінага кандыдата. На гэтых выбарах мы са Статкевічам, з Беларускім нацыянальным кангрэсам мелі, ну, таксама свой план. Палягаў ён на чым? Заявіўся як кандыдат у прэзідэнты Статкевіч, але мы разумелі, што ніхто яго не зарэгіструе. Ну, хоць што мы зробім, але гэтага не будзе. І таму другім выходзіў Павел Северынец, якога мы збіраліся падтрымліваць ад пачатку і да самага канца, разлічваючы на яго як адзінага кандыдата. І на пачатку ўсё ішло добра. Але апазіцыя, это ўжо сама апазіцыя пад ціскам улады заблакавала гэту магчымасць. Не стаў Северынец адзіным кандыдатам, усё, што мы меркавалі, ляснулася. Бо іншага, хто б мог выканаць эту функцыю адзінага кандыдата ад пачатку да канца, мы ў пазіцыі, на жаль, не знайшлі. Тады я адышоў увогуле ад гэтага працэсу, а Статкевіч стаў займацца тым, чым ён заняўся, набіваць абойму кандыдатаў. Але як выйшла, я яму казаў пра эту небяспеку, кажу, ужо гэты план ты здзейсніў на парламенцкіх выбарах, і яны чакаюць ад цябе. Тады здорава это спрацавала, дарэчы. Так, пікеты былі пратэсныя, але ніхто іх не шапаў, але цяпер вот што пачалі рабіць, падкідваць там прастытутак і прочих лиц, і садзіць ужо проста ні за што, не даваць нават правесці гэтыя пікеты законныя.
І цяпер Статкевіч у турме, Северынец у турме, і вось я кажу тое, што замест таго, каб рабіць тое, што мы планавалі, я вот кажу тое, што кажу зараз вам. Такім чынам, прапановвае альбо мірны пратэст, альбо агульнае зняццё Владзімір Някляеў, інакш з падлікам галасоў будзе ўсё як было і ніякія IT-тэхналогіі на яго меркаванне не дапамогуць. Тым не менш, вас пытаются: спадар Владимир, вы готовы, это уже на заканчэнне, вы готовы дапамагчы неяк гэтым жанчынам, грацыям, калі будете лічыць, што гэта дасць нейкі добры вынік? Я готовы дапамагаць жанчынам, а ты больш грацыям паўсюль і заўсёды, калі моя дапамога спатрэбіцца. Але пакуль што як бы ёй дапамогі не патрэбна, бо ўсё коціцца, ну, як бы ў іншы бок ад патрэбы маёй дапамогі. Але тым не менш я выказваю свае сімпатыі да іх. І перш за ўсё да Святланы, калі я дазнаўся, што яна не пад дамоўленасці з мужам, так, Сергеем, вось узняла эстафету, ну, стала рабіць тое, што рабіў і перастаў ён, а сама прыняла такое рашэнне, я падумаў: о, гэта дзеўка не такая ўжо слабенькая, якая яна выглядае, вось там, ну, праз разгубленасць ніколі не бываўшы ў этой сітуацыі там на тэлевізары ці там у нейкіх інтэрв'ю. І я пажадаў ёй удачы. Тым больш, што гэта вельмі мне нагадала тую сітуацыю, якая была ў маёй жонкі у 10-м годзе. Вось калі мяне пасадзілі, яна кінулася мяне ратаваць. Гэта было вельмі небяспечна. Ёй казалі: мы тебе... Вот мою жонку палохалі. Наўпрост ёй было сказано: будзеш лезці. Яна што? Яна бясконца склікала канферэнцыі. Яна першая зрабіла міжнародную заяву пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Без этой заявы, можа быць, это ўсё і злілося б. Ёй казалі: да мы тебе на Валадарку, к ментам, они тебя там. Ты знаешь, что они там с тебя сделают? Она просто стояла вот каменная и рабіла тое, што трэба было рабіць. Так што я іх рады, ну, любуюся імі, ну, што прыгожыя, прычым разумныя, вунь як жонка Цыпкалы сябе выяўляе, і набірае Святлана, ну і Калеснікава малайчына. Ну, але зноў жа, ну што я буду Калесніку прасіць з флейтай на плошчу выйсці? Вось у чым моя асабістая праблема. Тым не менш, я магу не толькі флейту падтрымаць, а нешта і больш цяжэйшае, калі гэта будзе неабходна. Такім чынам, мірны пратэст альбо зняццё, ну і як фантастычная, але пажаданая такая ідэал аб'яднання ўсіх кандыдатаў у прэзідэнты вакол Святланы Ціхановскай. Ну і, дарэчы, аб'яднаны штаб, звяртайцеся. Владзімір Някляеў гатовы дапамагчы, чым зможа, калі вам такая патрэба ў дапамозе ёсць. Безумоўна, безумоўна. Дзякуй вялікі. Владзімір Някляеў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.